Галадоўка дапамагла беларусу ў Літве дамагчыся першай перамогі. Новыя кітайскія аўтамабілі пачнуць збіраць у Беларусі. Напярэдадні выбараў рэжым вырашыў павялічыць пенсіі, а ў Расіі тэлеканал Белсат прызналі непажаданым. Але, па словах выконваючага абавязкі дырэктара, на працу канала гэта не паўплывае. Пакуль сілавікі спрабуюць высветліць падрабязнасці гібелі інспектара ДАІ ў Магілёве, у Гродні мясцовыя жыхары радуюцца магчымасці бяспечнага кармлення качак і лебедзяў. Добрый вечар, у эфіры Белньюз. У студыі журналіст Уладзімір Лапцевіч. Аб падзеях у Беларусі і каля яе ўжо праз некалькі секунд. Падпішыцеся на наш канал, каб заўсёды быць у курсе апошніх беларускіх навін. З 1 кастрычніка ў Беларусі адбудзецца чарговае павышэнне працоўных пенсій. У сярэднім яны павялічацца на 5%. Адпаведны ўказ быў падпісаны беларускім дыктатарам. Паводле інфармацыі яго прэс-службы, пенсійныя выплаты ў кастрычніку складуць каля 2 мільярдаў рублёў. З гэтай сумы 95 мільёнаў будуць выдаткаваныя на дадатковыя расходы, выкліканыя павышэннем пенсій. Сёлета працоўныя пенсіі ўжо павышаліся адзін раз, з 1 лютага. Акрамя таго, у Беларусі назіраецца рэкордны рост заробкаў на фоне дэфіцыту кадраў і міграцыі насельніцтва. На думку эканамісткі Алісы Рыжыченко, на сённяшні дзень ён не адпавядае прадукцыйнасці працы. У нас отставание практически в 2 раза. А если у нас там рост зарплат в 15%, да, то производительность труда не дотягивает рост и в 7%. То есть это происходит за счет изымания оборотных средств, либо за счет взятия очередных кредитов, либо получения каких-то субсидий, либо господдержки. Да? Ну, то есть на разных предприятиях средства разные. У Клайпедзе выдалі транзітныя нумары на машыну беларусу, які галадаў і быў гатовы ахвяраваць сваім здароўем дзеля вывазу набытага аўтамабіля. Нагадаю, беларус Рыгор Алексіевіч прыехаў у Клайпеду і абвясціў там 8 верасня галадоўку з прычыны таго, што Літва з-за санкцый не аддае яму куплены аўтамабіль. Учора, 12 верасня, ён зняў відэа, на якім паведаміў, што Літва ўсё ж такі выдала яму транзітныя нумары. Хочу сообщить для всех нас очень радостную весть. Сегодня я получил документы на оформление для транзитных номеров. И я сегодня получил транзитные номера литовские. Следующий шаг – это я еду в порт. Будет происходить оформление, декларация. Но ничего не известно еще. Разам з тым Алексіевіч адзначае, што радавацца яшчэ рана, бо гэта яшчэ не канец усёй гісторыі і просіць устрымацца ад эйфарыі і каментароў. Як паведамлялася раней, каля 4000 аўтамабіляў з ЗША, якія набылі грамадзяне Беларусі, скапіліся ў порце Клайпеды. Ад пачатку чэрвеня гэтага года мытня Літвы патрабуе пашыраны пералік дакументаў для аўто, экспартуемых, рээкспартуемых або тых, якія перавозяцца транзітам. Напрыклад, рээкспарт або транзіт легкавіка ў Беларусь магчымы толькі уласнікам. Таксама трэба прадастаўляць абавязацельствы экспарцёра і атрымальніка аўто аб тым, што тавар не прызначаны для расійскага рынку. Адзначым, што раней была створана петыцыя на адрас прэзідэнта Літвы. Зварот падпісалі больш за 1000 асобаў. Аўтары просяць дазволіць забраць аўтамабілі, азначаючы, што разумеюць мэтазгоднасць санкцыяў. Афіцыйны прадстаўнік брэнда Shine Ray у Беларусі Luxury Motors Group, які нядаўна паведаміў аб атрыманні сертыфіката па запуску уласнай серыйнай вытворчасці гэтых аўтамабіляў, ужо пачаў збіраць іх. Паводле дырэктара кампаніі Паўла Садоўнікава, першая гатовая партыя паступіць у салоны ў канцы кастрычніка, пачатку лістапада. У наступным годзе плануецца сабраць каля 1000 Shine Ray. Спадзяемся, што пэўныя прэферэнцыі, якія дадзены дзяржавай для беларускай зборкі, адаб'юцца на канчатковым кошце аўтамабіля. Таму ён павінен стаць яшчэ больш даступным, распавёў парталу Office Life Павел Садоўнікаў. Па словах дырэктара, у бліжэйшыя гады няма задачы заваяваць рынак. Мэта – пазнаёміць кліента з прадуктам. Для канчатковага спажыўца, як перавагу беларускай зборкі, абяцаюць даступны кошт. Збіраюць машыны на заводзе Юнісон у Абчаку. У Беларусі і цяпер можна купіць камерцыйны мінівэн Shine Ray M7. Сярэдні кошт 85 000 рублёў. Вядома, што ўжо прададзена 10 аўтамабіляў гэтай маркі.
Акрамя таго, учора паміж Luxury Motors Group і Atlant M-Center падпісаны дылерскі дагавор. Магчыма, гэта дазволіць пашырыць прысутнасць брэнда на рынку на фоне недахопу звыклых камерцыйных аўтамабіляў. У Магілёве памёр малады інспектар ДАІ. Пра гэта ў свежым нумары паведаміла ведамасная газета. Аднак падрабязнасці інцыдэнту не раскрываюцца. Толькі ўдакладняецца, што гэта была трагічная гібель. Аднак журналісты мяркуюць, што смерць 27-гадовага інспектара спецыяльнага ўзвода батальёна ДПС ДАІ Мікіты Ісачкова адбылася 7 верасня на рэгуляваным скрыжаванні вуліц Лазарэнкі і Бурдэнкі. У той дзень, па паведамленнях следчага камітэта, кіроўца аўтамабіля «Форд», паварочваючы налева, не даў перавагу матацыклу «Ямаха», якім, як мяркуецца, кіраваў інспектар. Пасля аварыі кіроўца ўцёк з месца здарэння, аднак яго хутка знайшлі. На момант затрымання мужчына знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Праўда, па яго словах, ён ужыў алкаголь ужо пасля аварыі, але гэтая версія будзе старанна праверана ў ходзе расследавання. Цяпер па факце здарэння заведзена крымінальная справа. Генеральная прокуратура России заявила, что Белсат дискредитуе российскую политику и обвестила его непожаданной организацией. У российскім ведомстве лічаць, што адной з задач тэлеканала з'яўляецца дыскрэдытацыя ўнутранай і знешняй палітыкі расійскіх уладаў, стварэнне негатыўнага вобраза Расіі і крытыка інтэграцыйных працэсаў у рамках саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. У Генпракуратуры таксама адзначаюць, што Белсат нібыта паказваў ілжывыя сюжэты пра беспадстаўную агрэсію Расіі супраць Украіны, а таксама пра нелегітымнасць уваходжання ў склад Расіі, Крыма, ДНР, ЛНР, Запорожскай і Херсонскай абласцей. Апроч таго, Белсат актыўна супрацоўнічае і распаўсюджвае матэрыялы арганізацый, уключаных у рэестр замежных агентаў, чыя дзейнасць таксама прызнана непажаданай. Як адаб'ецца прызнанне непажаданай арганізацыі ў Расіі на працы рэдакцыі, улічваючы, што ў Беларусі Белсат ужо амаль 3 гады лічыцца экстрэмісцкім фармаваннем. На гэтае пытанне нам адказаў выконваючы абавязкі дырэктара Белсат ТВ Аляксей Дзікавіцкі. Гэтага і належала чакаць. Вядома, Белсат у Беларусі, як вы сказалі, ўжо даўно экстрэмісцкае, так сказать, фарміраванне. У прынцыпе, рэжымы Пуціна і рэжымы Лукашэнкі гэтыя блізняты. Таму, у прынцыпе, гэтага можна было чакаць. Вядома, што пэўныя незручнасці з гэтага вынікаюць, але па вялікім рахунку мы ўжо даўно асцярожныя, што тычыцца просьб да экспертаў пра каментары, так што думаю, што асабліва это не адаб'ецца на нашай працы. Белсат, а перадусім, канешне, наша рускамоўная частка вот так даўно маюць вялікую папулярнасць у Расіі. Можа, да нас проста дайшла чарга, альбо сапраўды нехта заўважыў, што нашы там узроўні, скажам, там падпісчыкаў ці праглядаў даволі высокія. Мы, у прынцыпе, ў тройку лідараў уваходзім. Варта адзначыць, што непажаданымі ў Расіі называюцца замежныя або міжнародныя няўрадавыя арганізацыі, дзейнасць якіх, як лічаць пуцінскія ўлады, можа ўяўляць пагрозу асновам канстытуцыйнага ладу Расійскай Федэрацыі, абароназдольнасці краіны або бяспекі дзяржавы. Такім арганізацыям забаронена весці дзейнасць на тэрыторыі краіны, а за парушэнне гэтай забароны прадугледжаны адміністрацыйныя і крымінальныя меры пакарання. У гародні устаноўлены аўтаматы, якія выдаюць корм для качак і лебедзяў. Гэтае незвычайнае рашэнне прыдумалі і рэалізавалі двое мясцовых жыхароў – Міхаіл і Александр. Па словах мужчын, працэс увасаблення ідэі ў жыццё заняў каля 6 месяцаў. Міхаіл і Александр самастойна сабралі прыладу, выкарыстоўваючы дэталі, якія знайшлі дома і ў гаражы, але некаторыя часткі ўсё ж прыйшлося купіць. Гарадскія ўлады падтрымалі ініцыятыву і ў якасці эксперыменту далі згоду на ўстаноўку абсталявання ў 2 месцах – на беразе Нёмана ў Пышках і ў парку афганцаў на вуліцы Курчатава.
Прынцып працы апарата вельмі просты. Чалавек прыкладае банкаўскую карту да тэрмінала, выплачвае суму ў памеры 1 рубель 30 копеек і атрымлівае порцыю спецыяльнага корму для качак і лебедзяў. Гэты корм бяспечны і выкарыстоўваецца для птушак, у адрозненне ад хлеба, якім часта іх кормяць, і не выклікае падазрэнняў, што ён можа нанесці шкоду здароўю. Вот пошел, видите, работает. Яшчэ адной асаблівасцю гэтага праекта з'яўляецца яго экалагічнасць. Корм можна браць прама ў рукі, без выкарыстання пакетаў або паперы, каб забяспечыць захаванне чысціні ў зоне адпачынку. Не дзіўна, што ідэя хутка прыжылася сярод гараджан. Корм актыўна купляюць, але стваральнікі праекта адзначаюць, на даны момант іх ініцыятыва носіць больш сацыяльны характар, і размовы аб камерцыйнай выгадзе пакуль не ідуць. Галоўная мэта праекта – усвядомленае і правільнае кармленне птушак, а не магчымасць зарабіць. Акрамя таго, у бліжэйшы час плануецца устаноўка 3-й прылады ў сажалцы на вуліцы Рэпіна. Гэты аўтамат будзе адрознівацца ад папярэдніх. Ён будзе працаваць на сонечных батарэях, што зробіць яго яшчэ больш экалагічным. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо о 21 гадзіне не прапусціце жывы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашы выпускі лайкамі і каментарамі. Да пабачэння!